Раздзел 2. Наступным вечарам неспадзеўкі прынесла дубадзела. Дужы, жылаваты, у шынялі ў ваеннай шапцы, крывароты, адразу заўважыла Ганна, трымаўся неяк нязвыкла лісліва і разам афіцыйна, і гэта зацікавіла яе. Ён неахвотна прысеў на крэсла, калі Параска, таксама цікаўна зірнуўшы на яго, запрасіла сесці, мякка сказаў, што сядзець асабліва няма калі справы. Пра гэта гаварыў, здавалася, не толькі ўвесь яго выгляд, але і палатняны партфель, які дубадзел трымаў на каленях і па якім неспакойна бегалі яго пальцы. Не ўвесь час справамі аднымі займацца, хітравата зірнула Параска, падымаючы галаву ад сшыткаў, якія правярала. Увесь, не ўвесь, а гуляць, можна сказаць, некалі. Вам жа не трэба сшыткаў правяраць, і непісьменных вы грамаце не вучыце. Часу у вас павінна быць аж лішне. Дыхнуць некалі, як у раён перайшоў. Ён пасля таго, як не выбралі ў сельсавеце, уладзіўся раённым упаўнаважаным. Невялікае, але ўсё ж начальства з партфелем ходзіць. І палёгку даць, і прыціснуць можа, што не кажы, раённы прадстаўнік. Недарэмна частуюць ледь не ўсюды. Ганна заўважыла неспакойны бляск у яго вачах, падумала. І цяпер от не інакш з пачастунку, аж шрам каля рота пачырванеў. Дубадзел перахапіў яе позірк, кіўнуў, каб выйшла на ганак. Яна павяла плячыма, нібы не зразумела. Ён падумаў, стаў строга афіцыйным тоном, велеў: «Ганна, прашу выйсці». «Чаго я то?» «Дело есть. Выясніць трэба». «Дык выясняй тут». Ён ніякава памаўчаў. Скоса асцярожліва зірнуў на Параску, перавёў позірк на Ганну, недовольна пакруціў галавою. Нездагадлівая. «Пры пастаронніх нельга». Параска адразу адгукнулася: «Дык я магу выйсці?» «Не, вы работаеце. Часу няма. Выйдзі». Ну што ж, Ганна, не апранаючыся, выйшла ў калідор, ён папрасіў выйсці на ганак, паслухалася, на ганку стала. «Ну, выясняй». «Хадзем трохі шчэ». Узяў за руку: «Не хочу». «От скула ж ты!» Засмяяўся, як бы хвалячы. «Всё по-свойму гнеш». «Ну, што ты хацеў выясніць?» Ён выпусціў яе руку, важна прамовіў: «Ты это правільно зрабіла, што глушака кінула». «Так ты для етаго і пазваў, чтоб пахваліць». «Ну, языка! Правильно, хватить гнуть карак на іх». Дубадзел узяў яе за руку. Ганна хацела зразу ж адабраць яе, але ён не аддаў. Пацягнуў Ганну да сябе, аж заванітавала, дыхнуў гарэлкай. «Ты што я то?» здзівілася нібы. «А нічога», забулькаў брыдкі смех, «паўхаджваць от хочу за табою». «Унё, дык для етага трэба было цягнуць сюды, на холад». Холад такі браў яе, асабліва мерзла спіна. «Паўхаджваў бы там, перад Параскаю». «Наравішся ты мне!» Як бы не заўважыў ён кпіны, ўсё цягнуў да сябе. Яна цвёрда ўперлася яму ў грудзі. «Ну чаго ты,
Не наравлюся, не наравіся. Рукі яго трохі паслабелі, але ён усё ж не выпусціў яе. Чаму я то? А не знаю, просто гадкі. Чула, гэта яго нібы ударыла. Момант разгублена маўчаў, потым сказаў злосна: «Чаго дзярэш нос?» Яна адказала: «Пусці!» Дубадзел пусціў. Няма чаго дзеўку строіць сябе. Не знаю, думаеш, як ты з гэтым дятлікам на гумне? Знаеш? Знаю. Дык старайся не забыць. Гэта здзеклівая парада раз'ятрыла яго. Чаго дзярэш нос, кулацкая падсцілка? Яна стрывала. Прамовіла з пагардай: «Это ўсё, для чаго ты пазваў мяне, ты яшчэ пашкадуеш аб етом». Тады тое будзе. Ганна спакойна зачыніла дзверы. Калі ўвайшла, Параска зірнула ад сшыткаў, гулліва падсмейваючыся. «Ну што, пагаварылі?» «Поговорили», — она сказала таким тоном, что усмешка на парашчаных губах замерла. Параска угледзелася уважліва і не стала распытваць. Нахілілася зноў над сшыткамі. На кухні на адзіноце Ганна дала волю гневу. «Ух ты, гад, гад! Як абазваў! Аж успомніць гадко!» Старалася суцешыць сябе. Добра ўпякла яго, адскочыў адразу. Але гнеў не сціхаў. Думае, як я адна, так і ўсё можна. Прыходзь ды бяры, рада будзе, кінецца сама. А не, толькі цябе мне і не хапало. Ждала, не магла даждацца, грозіцца яшчэ. Пашкадуеш? Пашкадую, ды пра другое, што не плюнула ў вочы. Неўзабаве супакоіла сябе зусім. Ёсць перажываць з-за каго. Праз дзень прыйшоў яшчэ чалавек. Быў вечар, позні вечар, хутка павінны былі кончыцца вечэрнія заняткі са старымі, калі Ганна пачула, што ў калідор нехта зайшоў. Пашаргаў у цемры лапцямі, стаў, мабыць, не ведаў, куды ісці. Яна адчыніла дзверы ў калідор, глянула ў змрок. «Хто тут?» Ён стаяў наводдаль. Са святла ў змроку калідора ледзь відна была постаць. Яна не так пазнала, як здагадалася. «Ты?» Голас яе дрыжаў. Яна ў момант захвалявалася, узрадавалася, прыйшоў. Радасць нядаўніх сустрэч першая ажыла. Ён паволі, таксама ўзрадаваны, падаўся насустрач. «Заходзь!» Калі ён асцярожліва зайшоў, амаль заплюшчыўся ад святла, у яшчэ летняй шапцы, ў расшпіленай свіце, яна ўзрадавана прыпала да яго позіркам, але амаль нічога добра не бачыла. На міг недарэчы заўважыла нейкі белы пыл на рукаве, снег ці што, і больш нічога, што б здзівіла неяк. Усё было такое знаёмае, роднае. Гледзячы на яго, яна не так бачыла, як адчувала, можна сказаць, толькі адчувала. Быццам стаялі, прытуліўшыся. Ён, хмурачыся, няёмка, як бы недаверліва агледзеўся, хмурыўся. Ён, можа, ад святла, але ёй падумалася, што яму не падабаецца тут. Яна схамянулася, накінула на плечы хустку, рашуча ступіла ў калідор. «Хадзем!» Выйшлі на ганак, на цемру, на вецер. Момант здавалася, быццам нічога іншага не было, толькі спаткання. Всё было
як тады перад гумном пад яблыняю, як у гумне ішла хутка, нецярпліва стала ў баку ад дарогі, каб не зашкодзіў ніхто. Прыехаў, не забыў. Не, я думала, забыў. Ну, скажаш, не прыязджаў доўго. Ён помаўчаў. Не так проста. Яна зразумела недагаворанае. Не так проста вырвацца. Матка, Маня, суседзі, усе сочаць. Абавязкі перад сваімі. У радасць яе уліўся нядобры халадок. Не так проста, не так проста. Ты прыйшоў. Прыехаў з дому, з алешнікаў, муку малоў. Яна запытала, абы не маўчаць. А дзе калёсы? На вуліцы. Узялі дрыжыкі, пачула, як халодны вецер. Ох, які халодны! Трэба было хоць бы накінуць каптан. Выскачыла згарача. Як ты тут? Пачула. Смутак, трывога, любоў былі ў голасе. Нічога. Жыву. Добра жыву, а ты? Многа сказала ёй гэтае ад. Маня як? Што ёй? А сын? Расце. Нелёгка было гаварыць. Затым, што казалі, было багата іншага, пра што і казаць не хочацца, і забыць не забываецца, таму ахвотна маўчалі. Але і маўчанне было поўнае хваляванне. Землю адабралі. Нібы паскардзіўся. Яна пачула ў голасе адчай. Всю, што каля цагельні. Мне казалі, паспачувала яна. Пасеянае перааралі. Міканор усё. Ён, здалося, чакаў, што яна паспачувае, скажа нядобрае пра Міканора. Яна не сказала. Нашто вярэдзіць лішне боль яго? Не знаю, што будзе. Будзе нешта. Горай, як было, не будзе? Ён падумаў над тым, што сказала. Можа, і горай будзь. Не будзе. Яна была ўпэўнена ў гэтым. Зноў маўчалі. Гуляў вецер, халадзіў шыю, плечы, бралі дрыжыкі. Ты не абіжаешся на мяне? Прамовіў ціха, як бы нясмела і вінавата. Насцярожыўся, чакаючы, што яна адкажа. Не, сказала яна спакойна. Нібы здзівілася. Чаго абіжацца, а? Ён узрадаваўся, памкнуўся да яе, хацеў, здалося, абняць. Але стрымаўся, не наважыўся. Усё ж нейкая вясёласць, зухаватасць была, калі гаварыў. Чорт яго знае, запуталася ўсё. Запуталася. Што будзе, адзін Бог знае. Ён быццам апраўдваўся перад ёю, вінаватым усё чуў сябе, хоць яна і знаку не падавала на гэта. Нашто ён пра гэта? Вінаваты, не вінаваты, што ад таго? Лягчэй хіба стане? Як ты будзеш далей? Пачула зноў вінаватую заклапочанасць. А так і буду? Ты
Не абіжайся. Калі б можна было, ну нашто ён гэта? Як бы яна вінаваціць, не вінаваціць яна нікога, кожны жыве як можа, кожны сам за сваю долю вінаваты. Не абіжаюся я. Ён усё ж наважыўся. Абняў на развітанне, нясмела, нязграбна, быццам не абдымаў ніколі. Яна не развяла яго рукі, але і не прыгарнулася вельмі. Як бы не ўзрадавалася. Ён адразу чула заўважыў гэта, стрымаўся, дужыя нецярплівыя рукі яго аслабелі, абняўшы ён нібы не ведаў, што рабіць, стаялі моўчкі, нерухома, было непагана, але ўжо не было так, як раней. Чагосьці ўжо не хапала. Халаднаватасць была ўжо нейкая. Ён пацалаваў, яна адказала, але таксама спакойна, нібы з успаміну пра тое, што было. Дык бувай, бувай. Пастаяла, паслухала, як стукаюць яго калёсы ў поцемку па мёрзлай, скамянелай зямлі. Тады, як Ганна кінула Яўхіма, жыццё, здавалася яму, страціла ўсякі лад. Як ні няскладна ішло несамавітае яго жыццё дагэтуль, усё ж быў яшчэ ў жыцці гэтым, хоць трохі звыклы, заведзены людзьмі распарадак, быў хоць для людскіх вачэй нейкі выгляд гаспадаркі сямейнай асновы. Была няхай ненадзейная, паганая гаспадыня, жонка, было каму загадваць, каго ўпікаць, на кім спаганяць злосць. Ён і не ведаў раней, як багата значыла ў нецікавым жыцці яго паганая, здавалася, ненавісная жонка. Толькі цяпер, калі яна ўцякла, знікла, адчуў, злуючыся на сябе і на яе Яўхім, як дзіўна, неадольна апусцела ўсё ў хаце. Ва ўсім жыцці яго, якім зрабілася ўсё бяссэнсным, бязглуздым. Злосць была на Ганну тым большая, што ў шал злосці амаль нязменна ўліваўся непатрэбны, горкі струменьчык прыкра кволай крыўды, за тое, што от паганая не полюбіла, не пашкадавала, кінула ў такі час, кінула на сорам перад усім сялом, што за яе паганай столькі болю, прыкрасці яму, што як ні стараецца, не можа плюнуць на яе, сцерці са свае памяці не можа, нібы наканавана жыць без яе. Сука! Годзіно! Кляў ён не раз. Закаешся, навек закаешся, папомніш! Гразіўся ён. Сланяючыся па двары, пакутаючы бяссонніцай начамі, ён у гарачай ліхаманцы, прагнучы помсты, строіў сабе малюнкі адплаты, біў салодкім шале па ненавісным твары, ламаў упартыя рукі. Былі хвіліны, калі ён, прагнучы патолі, гатоў быў ухапіцца за сякеру, згадваў схаваны ў застрэшшы абрэз. Ні праклёны, ні грозьбы не давалі палёгкім. Хоць не ведаў гэтага, любіў яе паганую, ненавісную і па-ранейшаму любіў дурной, як хвароба,
неадчэпнай любоўю. З таго дня, як Ганна ўцякла, як ніколі нямілым стаў родны яму двор. Не, Яўхім не ва ўсім быў падобны на старога глушака. Жыццялюбны, ахвочы да жыццёвых утех, ён і раней без вялікай радасці цягнуў на сабе цяжар гаспадарчых клопатаў, цяпер клопаты гэтыя сталі зусім прыкрымі. Ён амаль перастаў гаспадарыць. Каб не бацькі, якія цяпер трымалі сынаву гаспадарку пад пільным прыглядам, конь, карова Яўхіма век былі б няпояны і някормлены свінні вішчэлі б з голаду. Стары, што нелагодна сачыў, як сын заспаны, марудлівы, вылазіць са сваёй палавіны на ганак, ледзь не пад абед, як сланяецца па двары, па хаце быццам рабіць няма чаго, не раз спрабаваў ушчуваць яго, але не дабіўся нічога. Старая шкадавала, угаворвала старога, каб не злаваў, але той з дня на дзень кіпеў усё больш нецярпліва. Асабліва злавала старога тое, што Яўхім п'е. Ледзь не кожны вечар знікаў ён куды-небудзь і вяртаўся дадому толькі пад ранак, або і зусім удзень. З гневам стары заўважыў, што прапалі ўжо некаторыя рэчы Яўхіма, сярод якіх былі дарагія хромавыя боты і пінжак. Глушак месца сабе не знаходзіў, заўважыўшы гэту прапажу. Увесь вечар і ўсю ноч не спаў, усё прыслухоўваўся, калі вернецца Яўхім. Той зашаргаў п'яна пад вокнамі, зарыпеў варотамі толькі пад раніцу. Стары ледзь стрымаў сябе, каб не кінуцца, не даць волю свайму гневу. Ледзь паддаўся голасу развагі. Всё роўна п'янаму гаварыць цяпер ні на што. Чуў, як Яўхім паволі сунуўся ў поцемку сваёй палавінай, як стукнуў конаўкай па вядры, даўгапіў ваду, бервяном зваліўся на ложак. Увесь дзень чакаў глушак моманту, каб зноў пачаць трудную гаворку. Толькі пасля абеду, калі Яўхім, прытуліўшыся да вушака, закурыў цыгарку, паблажліва пусціў струменьчык сіняга дыму, стары адчуў, што можна пачаць. Дзе чобаты хромавыя? Спытаў стрымана, нібы зусім спакойна, упіўся вачыма ў сына. Яўхім брывом не вырухнуў, быццам чакаў. Пусціў спакойна яшчэ струменьчык дыму. Дзе булі? Там няма. Прадаў. Прадаў? Каму я то? Яўхім пусціў яшчэ струменьчык дыму. А не ўсё адно каму? Грошы получыў? Не адступіў глушак. Позірк зноў павастрэў. Получыў. Сколькі ўзяў? Сколькі можна было, столькі ўзяў. А ўсё-такі сколькі? Небагато. Ды сказаць нямала. Дзе яны, твае грошы? Каторыя? Пры мне? Яўхім гаварыў так, нібы здзекаўся. А каторыя? Спажыў? Глушака затрэсла ад гневу. І пінжак спажыў. Яўхім перастаў дыміць, узняўся, сказаў супакойліва: Тато, не трэба так. Але стары не мог ужо спыніцца. Скора ўсе спажывеш, все на гарэлку распетрыш, усё добро.
Яўхім зірнуў на яго нявесела, як бы са шкадаваннем, як на малога, што назаляе неразумна. Нашто это ўсе, тато? Ці вы дзіця? Не бачыце нічога? Ты бачыш, засляпіў вочы гарэлкай. Ад таго, тато, і засляпіў, што бачу ўсё. Яўхім гаварыў вельмі шчыра і з вялікім хваляваннем, і старому гэта перадалося. Адчуў балючую праўду сынавых слоў. Разгублена больш за абавязку папракнуў. Цераз нейкую халадранку свету не бачыць, тато! Не чапайце ето! Не в адным етым бяда. Глушак пачуў злавеснае, калі Яўхім сказаў: «Ето мы перажывём». Ён не скончывалі ў тым, несказаным стары адчуў. Ёсць большая, горшая. Яўхім не даў старому весці спрэчку далей, папрасіў: «Пагаворым пра ето пазней. Нешто трудно зразу пасля абеду». Ён выйшаў, і неўзабаве стары пачуў, як у суседняй палавіне рыпнуў ложак. Увечары Яўхім прыйшоў зноў. Калі сёрбалі боршч, у хату ўваліўся Пракоп Лясун, буркнуў: «Добры вечар у хату». Падзякаваўшы, як заведзена, на абавязковае запрашэнне за стол, глыбай апусціўся на канапу. Павячэраўшы, Яўхім не захапаўся, як звычайна, абапершыся аб вушак, задуменна задыміў цыгаркаю. Быццам толькі што перарвалі дзённую гаворку, сказаў старому: «Жыць, тато, ўсё адно не дадуць». Стары таксама лагодна і павучальна запярэчыў: «Дадуць, не дадуць, а дзяржацца трэба, а як я не магу. Характер у мяне гарачы, знаеце ж. Характер дзяржаць трэба, не распускаць, а як я не ўмею». Стары, спасцярожліва паглядваючы на Лесуна, стрымана і цвёрда заявіў: «Трэба умець. Цяперашнім светам всяму трэба навучыцца, а я от не умею, трэба умець». Яўхім не адказаў. Дыміў цыгаркаю, думаў пра нешта. Дакурыў, кінуў пад ногі, расцёр апоркам моцна, злосна. Тады загаварыў, як пра набалелае: «Робіш на некаго, як парабак. Робіш, а ён, жаба, прыйдзе ды вычысціць пад мятлу. Як бы я то не тваё, а яго. Камандуе ўсякае, а ты слова не скажы. Ей-бо!» З лютай шчырасцю, з той раптоўнай неўтрымнай адвагай, якой заўсёды апасаўся стары, прадказаў: «Не ручаюся. Стукну я калі-небудзь етага дамецікаваго. Стукну так, што свінячае папрэзі яго, ей-бо, рукі даўно чэшуцца». Стары кінуў позірк на Пракопа, недовольна папракнуў: «Пляцеш усякае, чалавек падумае, і праўда, праўда, тато. Стукну. Цярпення ўжо няма, не балбачы, здурнеў саўсім».
Не ў кім быццам і не чуў старога, толькі от вас ды матку шкода, дак і дзяржуся. А так даўно б здурнеў, саўсім закруціў глушак галавой, пазіраючы дружбацкі на лісуна, як бы просячы не браць сур'ёзна. Пракоп слухаў Яўхіма панура. Яўхім неспадзеўкі весела варухнуў плячыма, закінуў рукі за галаву. Адзін выхад — з'ехаць куды-небудзь, покуль суд ды справа. Глушак зірнуў на Яўхіма. Не жартуе? От пабуду ще трохі, ды плюну на ўсё. Шчасце, што ні жонкі, ні галапузых ніхто не ўчэпіцца. Возьму світу на плечы, ды ў белы свет, куды душа павядзе. У свеце мест добрых нямала. Будь таго не можа, чтоб і мне не знайшлося. Ждуць там цябе, папракнуў стары. Знайдзецца место. Цяпер усюды такое будаўніцтво, абы рукі. У старым узнялася раўнівая злосць, сярдзіта з крыўдай засіпеў. А тут бацько няхай адзін вучыцца, даждаўшыся добрых сыноў. Не канешне і вам оставаться, не канешне, а добро на каго? Чорту лысаму пад хвост, ці мо Міканорку Дамецікаваму? За ласку всю яго? Стары так кіпеў, што Яўхім не стаў спрачацца. Пасядзеўшы трохі з нейкімі сваімі думкамі, скруціў зноў папяросу, прыкурыў ад вугальчыка, які выкаціў з печы, дыміў, затое наўпарта мружыў вочы. От, даждаў помачы, скардзіўся лісуну стары. Лясун прамаўчаў. Глушак бачыў, пад навісю панурых броваў бляск вачэй трывожны, зацяты. Калі лясун глыбай устаў, сабраўся ісці, глушак падаўся ўслед. У сенцах стары прытрымаў госця, ціха, асцярожліва папрасіў: не помні, Пракопко, што мы тут плялі. Ён усё ето так, абы язык пачасаць. Яўхім праўду казаў. Лясун гэта сказаў сур'ёзна. Глушак улавіў у голасе рашучасць. Ат, запярэчыў на ўсякі выпадак. І ты тое ж, ну не пляці, Пракопко. Вярнуўшыся ў хату, зірнуў на Яўхіма, што ўсё дыміў, узлёгшы на вушак. Упікнуў ад душы. Плявузгаеш перад чужымі абы што. Яўхім варухнуўся, перастаў дыміць. Тато, надоело мне цярпець, калі на горло становяцца. Ён сказаў так набалела і так нецярпліва, што старога ўзяў раптам жаль да яго. Ён трывожна павёў вачыма на акно, ці не чуе хто-небудзь. Вунь як набалела. Ледь не крычыць, як малому стрымана і лагодна параю: трэба цярпець.
Не, конечно, знать каждому, что думаешь. Яўхім нецярпліва варухнуў плячыма. Ёсць пра што клапаціцца. Устаў на ўвесь рост, сумотна павёў позіркам, быццам не ведаў, куды падацца. Скруцяць скора саўсім. Словы гэтыя кальнулі глушака ў самае балючае, але не паказаў кволасці і не папракнуў сына, што не шкадуе вярэдзіць бацькаву збалелую душу. Не да таго было. Скруцяць, не скруцяць. Няма чаго самому шукаць гібелі. Лезці самому ў пятлю. Хоць не быў упэўнены для сынавай карысці з жыццёвай мудрасцю, дадаў, як галава будзе на плячах. Не, канешне, скруцяць. Не даў запярэчыць, параіў сваё ждаць. Трэба ждаць. Не пара цяпер. Сіла ў іх. Даждаліся. Була пора, була ды сплыла, дак і астаецца адно. Ждаць. Е ж Бог, будь не можа, пачуе літасцівы малітву нашу. Прышле падмогу няшчасным. Прышле? Ай, надейся на яе, не смейся. Прыйдзе ён. Прыйдзе. Пабачыш, усе пабачыце. Прыйдзе пара. Доўго, тато, ждаць прыйдзецца. Стары быццам не заўважыў насмешлівага Яўхімавага шкадавання, ведаючы, што за кожным словам сочаць там, на небе. Сколькі не прыйдзецца, дажджэмся. Будь не можа, чтоб не адаждаліся. Бог на небе. Эх, тато, дажджэмся. Яўхім сказаў дабранач, ляніва пацягнуўся ў сенцы дадому. Дома ён доўга не спаў, варочаючыся бяссонна на ложку, думаў. Думак было багата, самых розных, асабліва ўціналася вярэдзіла адна. Куды падацца? У ёй бачыўся яму шчаслівы ратунак, адзіны ратунак з усяго, што так заблытала яго жыццё, кінуць усё адразу, не шкадуючы нічога, і махнуць хоць куды. Паспрабаваць яшчэ раз жыць тут? Усё роўна не дадуць. Тую ноч ён быў гатоў махнуць. У тую ноч гэта здавалася самым простым і надзейным. І хто ведае, як склаўся б яго лёс, каб махнуў ён тады. Можа, інакш, зусім інакш пайшла б яго дарога. Але не махнуў ён. Не так проста было махнуць.